То варта нашим гледачам все ж таки патлумачыць, то бок камандзіра больш няма, ёсць калегіяльны орган рада. Так, эвалюцыйным чынам значна раней, чым мы абвясцілі пра гэта публічна, у нас склаўся калектыўны орган кіравання. Зараз мы аформілі яго фармальна. Камандзіры, што ўваходзяць у раду, гэта баявыя адзінкі з вялікім досведам, якія на практыцы засведчылі сваю эфектыўнасць і не першы год робяць сваю справу. Дакранацца ў эфіры тэме канкрэтных баявых задач не варта, бо гэта ўскрай чудлівая тэма. Рада вырашае ўсё датычна ўсіх ключавых пытанняў палка. У тым ліку і фінансавай, гуманітарнай і палітычнай сферы. Менавіта рашэннем рады Ян Мельнікаў быў прызначаны кіраўніком сацыяльнага накірунка, мяне дзядзьку прадстаўніком палітычнага руху.